Вітаю, шановне гаспадарства. У эфіры кароткі выпуск навінаў. У студыі для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. У Менску пачаўся усебеларускі народны сход. Ён будзе ісці 2 дні. Гэта 7-мы сход, але як канстытуцыйны орган ён збіраецца ўпершыню. Гэткі статус ОНС атрымаў пасля таго, як на даручэнне Александра Лукашэнкі 2 гады таму перапісалі канстытуцыю. Усебеларускі народны сход праходзіць пад дэвізам «Час выбраў нас». У першы дзень выбіраюць старшыню, намесніка старшыні і прэзідыум ОНС. Фармуюць працоўныя органы і падліковую камісію. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў ахоўваюць дэлегатаў і пільнуюць парадак больш за 3000 міліцыянтаў. Намеснікам старшыні цэнтральнай выбарчай камісіі стаў сілавік. Як паведаміла прэс-служба ЦВК, на гэтую пасаду прызначылі Алексея Башана, першага намесніка начальніка Акадэміі МУЗ. Днямі Лукашенко падпісаў указ, якім прызначыў Башана чальцом ЦВК. Кватэру палізняволенага праваабаронцы Владзіміра Лапковіча прадалі на аўкцыёне. Кватэра месціцца на вуліцы Тухачэўскага ў Менску і мае 2 пакоі. Пачатковы кошт лота склаў 134 тысячы рублёў. У акцыёне ўдзельнічалі 3 асобы. У выніку нерухомасць прадалі за 145 390 рублёў. Владзімір Лапковіч, юрыст праваабарончага цэнтру «Вясна» і каардынатар кампаніі «Праваабаронцы за свабодныя выбары». У 2023 годзе ў справе «Вясны» яго прыгаварылі да 7 гадоў калоніі. Раней на аўкцыёне прадалі кватэру Валерыя Цапкала, які завочна атрымаў тэрмін у Беларусі. У Магілёве затрымалі Кацярыну Кастусёву, дачку палізняволенага старшыні партыі БНФ Рыгора Кастусёва. На відэа, запісаным сілавікамі, жанчына кажа, што ў 2020 годзе спрыяла экстрэмісцкаму фармаванню «Вясна» і ў 2021 зарэгістравалася ў боце плану «Перамога». Бацька Кацярыны, Рыгор Кастусёў, у няволі ўжо больш як 3 гады. У яго выявілася анкалагічная хвароба. Аўтобус з беларусамі перакуліўся ў Польшчы. Аварыя здарылася раніцай непадалёк ад гораду Седльце. Паводле польскай пажарнай службы 5 траўмаваных даставілі ў лякарню. Іхнаму жыццю нічога не пагражае. Прэс-служба МЗС Беларусі падае, што ў выніку аварыі ў Польшчы ў шпіталь з лёгкімі траўмамі даставілі 7 беларусаў. Агулам у аўтобусе ехалі 14 пасажыраў і кіроўца. З папярэдніх звестак аўтобус на гарадзенскіх нумарах з невядомай прычыны з'ехаў з дарогі і перакуліўся ў кювет. Пасажыры выбраліся з аўтобуса самастойна. 79 за, супраць 18. Сенат ЗША пераважную большасцю галасоў ухваліў маштабны пакет дапамогі іншым краінам на 95 мільярдаў долараў. З іх 61 мільярд прызначаны ўкраіне, астатнія грошы пойдуць на падтрыманне Ізраілю і Тайваню. Для канчатковага зацверджання пакету засталося атрымаць подпіс Джо Байдена. Прэзідэнт ЗША плануе падпісаць дакумент сёння. Перадача дапамогі ўкраіне паводле прадстаўніка Пентагону Патрыка Райдера пачнецца адразу, як Байден падпіша дакумент. Беспілотнікі атакавалі 5 расійскіх рэгіёнаў. У Смаленскай вобласці загарэліся паліўна-энергетычныя аб'екты. Мясцовы губернатар пацвердзіў атаку. Жыхары апублікавалі кадры, як палае меркавана смаленскі НПЗ. Дроны атакавалі і Ліпецкую вобласць. Улады заявілі пра збіццё беспілотнікаў, але мясцовыя жыхары паведамлялі пра выбухі ў прамысловай гарадской зоне. Тэлеграм-канал «Астра» паведаміў, што праз атаку разбураны будынак кіслароднай станцыі на Новаліпецкім металургічным камбінаце. Атакавалі беспілотнікі і Варонежскую вобласць. Улады паведамілі пра збіццё 4 беспілотнікаў. Мясцовыя жыхары кажуць пра удары па нафтабазе і нафтаперапрацоўчым заводзе. Пра атакі БПЛА паведамілі таксама ўлады Белгародскай і Курскай вобласцяў. Даехаць чыгункай з Менску ў Фаніпаль або з горадні ў Скідзель стане даражэй. Квіткі на цягнікі і электрычкі падаражэюць найбліжэйшым часам. Падаражэнне закране гарадскія і рэгіянальныя лініі. У залежнасці ад тарыфных паясоў і кірункаў складзе ад 7 да 14 капеек. Нагадаю, апошні раз праезд чыгункаю даражэў летась у чэрвені. Тады ў некаторых выпадках тарыфы паднялі больш чым на 40%. Зенон Пазняк адзначае юбілей – 80 гадоў. З гэтай нагоды вядомы палітык даў вялікае амаль 2-гадзіннае інтэрв'ю нашаму тэлеканалу. Цалкам размову Зенона Пазняка з маім калегам Віталём Бабіным глядзіце на нашым YouTube-канале Белсат Ньюс. Нічога не зрабілі для Беларусі. Ідзі адсюль. Ідзі адсюль. І як так сталася? Вы лжаце.
Вы такое не робіце. Ты штатный работник КГБ. І прызнаўся, Ты што прызнаўся. у Фейсбуку альбо ў іншых сацыяльных сетках разграюцца спрэчкі вакол вас. Правда? Вы так думаете? Вы судзіліся з Александром Лукашенком і нават выйгралі гэты суд. И вот тут была великая борьба. А для вас Лукашенко вораг? Я не хочу говорить на этой глупости. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць. Для вас працавала Анастасія Русецкая. У мяне на гэтым усё. Вынікі дня, а таксама аналітыку падзею глядзіце ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі на тэлеканале Белсат.